У беларускім небе зноў заўважылі расійскія дроны. Выданне «Флагшток» са спасылкаю на маніторынгавы канал «Е-Радар» паведаміла, што ўчора ўвечары ў нашу паветраную прастору заляцелі прынамсі 5 БПЛА. Пралёт беспілотнікаў зафіксавалі над Нароўляй, Ельскам, Брагінам і Хойнікамі. Характэрны шум ад дронаў чулі і ў Гомлі. Пасля публікацыі гэтай інфармацыі ва ўкраінскіх тэлеграм-каналах з'явіліся паведамленні пра небяспеку атакі беспілотнікамі, 5 з якіх акурат ляцелі з Беларусі ў жытомірскім кірунку. Уначы Расія масавана ўдарыла па Кіеве ракетамі і БПЛА. Ёсць пацярпелыя, пашкоджаныя прынамсі 30 лакацыяў. Гарэлі аўтамабілі, забудовы, у тым ліку школа і дзіцячы садок. У Шаўчэнкаўскім раёне ударную хвалю выбітыя вокны, у дзіцячым аддзяленні медычнай установы. Адно з трапляняў БПЛА прыйшлося па жылым шматпавярховіку, у выніку чаго ў Святошынскім раёне абрынуўся пад'езд жылога дому. Вядома пра 6 загінулых, 48 чалавек пацярпелі, большасць з іх шпіталізаваная. На месцы здарэння працуюць экстранныя службы. Уначы 29 ліпеня ў кірунку Менску мог ляцець не адзін, а 2 беспілотнікі. Пра гэта піша наша Ніва пасля аналізу абмеркавання ў каментарах пад публікацыяй на сайце выдання. Журналісты зазначаюць, што беспілотнікі чулі ў некалькіх населеных пунктах. Паводле аднаго з каментароў, над домам на вуліцы Герцена ў Барысаве былі заўважаныя 2 дроны. Яшчэ адна асоба паведаміла, што беспілотнікі праляцелі над Беразіном з розніцаю 7 хвілінаў. У гэтую ж ноч лятальны апарат чулі ў Клімавіцкім раёне Магілёўскай вобласці. Людзі запэўніваюць, што гэта мог быць не адзін БПЛА. Нагадаем, 29 ліпеня ў двары шматпавярховіку на вуліцы Матусевіча ў Менску упаў беспілотнік. Пра інцыдэнт шырока стала вядома пасля публікацыі інфармацыі ад сведкаў у незалежных медыях. Пазней факт здарэння пацвердзіў следчы камітэт. За першыя паўгода сёлета паводле палітычных артыкулаў былі засуджаныя 15 няпоўнагадовых. Такую статыстыку апублікаваў Вярхоўны суд Беларусі. 9 няпоўнагадовых асудзілі паводле 342 артыкулу «Арганізацыя і рыхтаванне дзеянняў», што груба парушаюць грамадскі парадак. Яшчэ 6 абвінавацілі ў абразе Лукашэнкі і спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці. Якія вырыкі вынеслі маладзёнам, Вярхоўны суд не паведамляе. Агулам за паўгода ў нашай краіне былі засуджаныя 237 няпоўнагадовых. Сярод артыкулаў хуліганства, наркотыкі, крадзяжы ды іншыя злачынствы. Пацярпелым ад непагадзі пры неабходнасці прапануюць скарыстацца паслугамі часовага прытулку. Гэткую інфармацыю апублікавала Міністэрства працы і сацыяльнай абароны насельніцтва. Гаворка пра крызісныя пакоі ў тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. У такіх памяшканнях створаныя неабходныя ўмовы для бяспечнага прыбывання. Паслугу надаюць на бясплатнай аснове. Таксама ў ведамстве зазначылі, што пацярпелыя могуць звярнуцца па аднаразовую матэрыяльную дапамогу. На выплату могуць разлічваць тыя, у каго месячны даход на аднаго сямейніка не перавышае 731 рубля. Учора ў Менску зноў залівала, аднак гэтым разам абышлося без здарэнняў. Спецыяльныя службы да позняга вечара працягвалі ліквідаваць наступствы разгулу стыхіі, што напярэдадні абрынулася на сталіцу. Удалося аднавіць падачу электрычнасці ў калодзішчах. Ці магчыма папярэдзіць або зменшыць шкоду ад пераменлівага надвор'я? Што могуць зрабіць улады з гэтымі пытаннямі, мы звярнуліся да Юрыя Губарэвіча. Трэба рыхтаваць службы і супольнасць беларускую да хуткай рэакцыі. Это значыць, што тыя патэнцыйныя пагрозы, якія выяўляюцца не толькі Беларусі, але і ў іншых краінах, но могуць тэарэтычна ў нас узнікнуць. І службы адмысловыя, і людзі павінны быць да іх гатовы, павінны разумець, як дзейнічаць у надзвычайных сітуацыях. Па-другое, трэба інвеставаць у інфраструктуру, бо гэта асноўна такі балючы момант, лініі электраперадачаў, якія не вытрымліваюць, альбо дарогі, якія размываюцца і гэтак далей. Но тут можна было пазбегнуць у тых крытычных раёнах, дзе ёсць патэнцыйныя пагрозы. Трэба было думаць пра ўмацаванне адпаведнае загадзя, а не ліквідаваць наступствы. Ну і таксама сістэмы ранняго папярэджання і абнаўлення інфармацыі, это то, што адсутнічае. Калі інфармацыя з'яўляецца толькі ўжо пасля таго, как падзея адбываецца, альбо ўжо непасрэдна адбылася, ну, это, конечно, не падыходзіць да... не дазваляе вырашыць праблему. У Беларусі працягваецца неспрыяльнае надвор'е з навальніцамі і залевамі. У Міністэрстве надзвычайных сітуацый папярэджваюць пра магчымыя пашкоджанні лініі электраперадач праз абрывы. На большай частцы тэрыторыі сёння чакаюцца дажджы. На паўднёвым усходзе залевы. У асобных раёнах раніцай можа назірацца слабы туман.
Пры навальніцах парывы ветру сягаюць 14 метраў на секунду. Максімальна паветра прагрэецца до 23 градусаў, на паўднёвым захадзе до 26 цяпла. Корэспандэнты нашага сайту belsat.eu надумалі спраўдзіць, ці працуюць за мяжою карткі беларускіх падсанкцыйных банкаў. Дзеля гэтага пазванілі ў 4 установы: Банк развіцця, Белаграпрамбанк, Белінвестбанк і Дабрабыт, што 10 дзён таму трапілі пад санкцыі еўразвязу. Яшчэ раней гэтыя банкі былі адключаныя ад сістэмы SWIFT, а цяпер еўразвяз забараніў увогуле любыя трансакцыі з імі. У кантакт-цэнтры Белаграпрамбанку корэспандэнцыя Белсату, якая назвалася простую жыхаркаю, не здолелі даць дакладны адказ, працуюць іхныя карткі за мяжою ці не. Маўляў, з боку Белаграпрамбанку ніякіх абмежаванняў няма. Адзінае, пра што там папярэдзілі, плацёжныя сістэмы Visa і MasterCard не працуюць на тэрыторыі Расіі. У Белінвестбанку адказалі, што расплачвацца іхнымі карткамі ў ЕС нельга, але не праз апошнія санкцыі, а праз абмежаванне плацёжных сістэмаў Visa і MasterCard трохгадовай даўніны. Тое ж выявілася і ў банку Дабрабыт. А банк развіцця, які таксама трапіў пад апошнія санкцыі ЕС, увогуле не працуе з фізічнымі асобамі і картак не афармляе. Сёлета набор у каледжы амаль у 1,5 разу перавышае набор у ВНУ. Гэткі ажыятаж міністр адукацыі Андрэй Іванец патлумачыў узроўнем адпаведнасці навучальных установаў у рыхтаванні кадраў патрэбам на рынку працы. Таксама ў ведомстве адзначылі, што сёлета не плануюць павышаць кошту навучання ў ВНУ, які фармуецца з расходаў, неабходных на рыхтаванне спецыяліста. Кошты на платнае аддзяленне апошні раз павялічвалі ў канцы 2023 года. У залежнасці ад спецыяльнасці плата вырасла ад 3 до 17%. Год добраўпарадкавання крочыць па краіне. Актывісты Белай Русі з гомельскага заводу ліцця і нармаляў пахваліліся ўнёскам у справу навядзення парадку. Аднавілі фарбу на металічных снарадах на дзіцячай пляцоўцы. Кароткі ролік вашай увазе. Гэта былі галоўныя навіны на гэтую гадзіну. Заклікаю вас ставіць падабайкі пад трансляцыяй, а таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. Поўны агляд падзеяў дня глядзіце ў вечаровым выданні праграмаў «Аб'ектыў» і студыя «Белсат». Я ж з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.